пацёртым жаўцелым альбоме, што ляжаў у шуфлядзе старой, я ўбачыла здымак бабулі, юнай, стройнай, зусім маладой. Яркай стужкай заплецены косы, колькі гонару ў чыстых вачах, і чырвонага колеру гальштук палымнеў на шчаслівых грудзях. Раскажы, калі ласка, бабуля. Можна? Раскажы, калі ласка, бабуля, як і чым піянеры жывуць. І на вернасць любімай радзімы словы клятвы, якія даюць. Піянер – гэта значыць быць першым, шчырай дружбай сяброў даражыць, помніць нашы гісторыі вехі і традыцыі сваіх не забыць. Чалавеку ці іншай істоце хоць і скрынку цяпла аддаваць, а слабых і нямоглых і хворых даглядаць, ім душой спачуваць, берагчы нашу маці прыроду, памяць продкаў сваіх шанаваць, каб на нашай блакітнай планеце мір і згоду навек захаваць. Я запомніла словы бабулі, гэтых слоў мне ў жыцці не забыць, як і ты, дарагая бабуля, буду з гордасцю гальштук носіць.